І зірнуўшы, ён убачыў тых, што кідалі ахвяры свае ў скарбону. Убачыў таксама адну бедную ўдаву, якая кідала 2 дробныя грошыкі, і сказаў: «Сапраўды кажу вам, гэтая ўдава ўкінула болей, чым усе іншыя». Бо ўсе з лішкаў сваіх кідалі ў ахвяру Богу, а яна з нястачы сваёй укінула ўсё ўтрыманне сваё, якое мела. І калі некаторыя гаварылі пра святыню, што прыгожымі камянямі і дарамі аздоблена, ён сказаў: «Надыдуць дні, у якія з усяго, што бачыце, не застанецца камяня на камяні, які б не быў зруйнаваны». Дык спыталіся ў яго, кажучы: «Вучыцель, калі ж гэта будзе, і што будзе за знак, калі гэта пачнецца?» Ён сказаў: «Глядзіце, каб вас не звялі, бо многія прыйдуць у імя маё, кажучы: гэта я, або час наблізіўся, дык не ідзіце за імі. А калі пачуеце пра войны і замяшанні, не палохайцеся, бо трэба, каб гэта здарылася перш, але яшчэ не зараз канец». Далей казаў ім: «Паўстане народ на народ і царства на царства, і будуць вялікія землятрусы, і месцамі голад і пошасці, і будуць страхі, ды знакі вялікія з неба. Але перад тым усім ускладуць на вас рукі свае, будуць пераследаваць і выдаваць у сінагогі і ў вязніцы, і будуць вас цягаць да цароў і намеснікаў за імя маё. А станецца гэта вам дзеля сведчання. Пакладзіце тады ў сэрцах вашых не думаць, як вам адказваць, бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не змогуць пярэчыць усе супраціўнікі вашыя. А выдаваць вас будуць і бацькі, і браты, і сваякі, і сябры, і аддадуць на смерць некаторых з вас. І будуць вас усе ненавідзець за імя маё. Але нават волас з галавы вашай не прападзе. Праз цярплівасць вашую здабудзеце душы вашыя. А калі ўбачыце, што Єрусалім войскамі акружаны, тады ведайце, што наблізілася спусташэнне яго. Тады тыя, хто ў Юдэі, хай уцякаюць у горы, і хто пасярод яе, хай выходзяць, а тыя, хто ў ваколіцах, хай не ўваходзяць у яе. Бо гэта дні помсты, каб збылося ўсё, што напісана. Гора ж цяжарным і карміцелькам у тыя дні, бо будзе прыгнёт вялікі на зямлі і гнеў на гэты народ, і будуць падаць, убачыўшы востры меч, і пагоняць іх, схапіўшы ў няволю да ўсіх народаў, і Єрусалім будзе таптаны паганамі, аж пакуль не споўняцца часы паганаў. І будуць знакі на сонцы, і на месяцы, і на зорках, а на зямлі нядоля народаў у разгубленасці, ды пошум мора і хваляў. Людзі будуць пруцянець ад страху і чакання таго, што нахлыне на ўвесь свет, бо сілы нябесныя пахіснуцца. І тады ўбачаць Сына Чалавечага, які прыйдзе на аблоках з магутнасцю і славай вялікай. А калі гэта здзеецца пачне, углядайцеся і падымайце галовы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае». І сказаў ім для параўнання: «Паглядзіце на дрэва фігавае, ды на ўсе дрэвы. Калі яны ўжо пускаюць лісты, то, бачачы гэта, вы самі ведаеце, што ўжо блізка лета. Так і вы, як убачыце, што ўсё гэта дзеецца, ведайце, што ўжо блізка валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, не праміне пакаленне гэтае, як усё гэта споўніцца. Неба і зямля прамінуць, але словы мае не прамінуць».
Сцеражыцеся, каб часам не абцяжарылі сэрцы вашай абжорствам і п'янствам, ды клопатамі гэтага жыцця, і каб дзень гэты не прыйшоў да вас знянацку. Бо ён як сетка спадзе на ўсіх, што сядзяць на абліччы ўсёй зямлі. Дык чувайце, молячыся ўвесь час, каб змаглі пазбегнуць усяго гэтага, што мае прыйсці, ды стаць перад Сынам Чалавечым. І навучаў днямі ў святыні, а нанач, выходзячы, спыняўся на гары, якую называюць Аліўнай. І ўвесь народ ад раніцы збіраўся да яго ў святыню слухаць яго.